Добрый дзень, слухачы Еўрарадыё, пры мікрафоне Тарас Тарналіцкі, і мы працягваем стрымы Еўрарадыё з рэдакцыі Еўрарадыё. Зараз у нас па тэме ідзе культура, і добрая нагода да нас завітаў у офіс дакументаліст Максім Швед. Максім, вітаю. Прывітанне. Я гледачам распавяду трохі твою біяграфію. Ты адзін з найбольш заўважных прадстаўнікоў пакалення незалежнага беларускага кіно, якое з'явілася літаральна ў мінулым дзесяцігоддзі. Таму што фактычна дагэтуль незалежнай дакументалістыкі ўвогуле не было. Я маю на ўвазе ў Беларусі. Чым ты адметны? Твой фільм «Чыстае мастацтва» паспяхова шоу у кінотэатрах Мінску ў 2019 годзе. Прынамсі, я не ведаю, напэўна, яшчэ які беларускі дакументальны фільм быў у пракаце і меў такі поспех. Ты таксама яшчэ актыўна адгукнуўся на падзеі 2020 году, стварыўшы па тэме выбараў і пратэстаў некалькі праектаў «Галасы, дзе моя радзіма», «Маршрут перабудаваны», «Артефакты, музей вольнай Беларусі», «Фатограф з плошчы пераменаў» і іншыя. Але вось прадуктыўнасць твая завяла цябе чамусьці ў піцэрыі. Давай трохі пра гэта распавядзем нашым гледачам. Як так сталася, чаму ты трапіў у працу, чаму пачаў працаваць у піцэрыі? Ось. Хацеў тебе трошки паправіць, ты там пералічваў фільмы, і можа хтосьці з слухачоў, гледачоў будзе гугліць, шукаць, то вось «Галасы, дзе мой край», як у Краткевіча верш называўся. Запрашаю да прагляду. Так. Вось. Як я трапіў у піцэрыю? Ну, у мяне ёсць другая адукацыя, гэта кухар. Я вучыўся ў вучэльні ў беларускай, пасля юрфаку БДУ. Хацеў адчыніць свой прыватны бізнес, кавярню, вось, і таму пайшоў вучыцца на кухара. Таму можна сказаць, што я таксама працую па спецыяльнасці зараз, і не маю ў гэтым асабліва нічога дзіўнага. Але, ну, канешне, чалавека, які там ужо больш-менш вядомы як рэжысёр, і это можа быць такі незвычайны крок лёсу, але зноў-такі, як дакументаліст, я павінен вывучаць гэтую рэчаіснасць, мець нейкі кантакт. І таму, ну, вось такія працы, яны дапамагаюць, ну, трохі вылезці з гэтай беларускай бурбалкі. У мяне таксама была такая мэта паглядзець, як вось жывуць, працуюць палякі ў польскім атачэнні і, ну, трошкі інтэгравацца з гэтай рэчаіснасцю, паглядзець з некага іншага ракурса на то асяроддзе, у якім я ўжо там 2 гады жыву ў Польшы. Слухай, таксама ад мяне пытанне, таму што мы з табой размаўлялі пра магчымасць размовы яшчэ ў ліпені, калі вось з'явілася інфармацыя, што ты змяніў працу. Але ты тады не пагадзіўся. Але ў верасні вырашыў, што можна. Чаму вырашыш все ж таки паразмаўляць? Сёння 10-й дзень зарплаты. Я атрымаў зарплату і разумею, што калі мяне звольняць, то я хаця б ужо маю зарплату. Вось, гэта так, калі... Ну, я трошкі неўпэўнена сябе адчуваў, там новы калектыў, невядома, як яны будуць рэагаваць, і зноў-такі не да канца разумею, як ты гэта бачыш, калі там прыйсці і здымаць мяне, гэта мог бы быць скандал, бо я там працаваў не то што інкогніта, но ніхто не ведаў там, хто я і што, я просто вось некая адзінка, і ён там сваю працу робіць. І асабліва там ніхто не цікавіцца, хто ты і што ты, таму я і не хацеў гэта парушаць, бо зноў-такі гэта можа быць асобная некая ўвага, а там людзям асабліва няма чым заняцца, акрамя працы, яны ўвесь час вось нешта абмяркоўваюць. Я не хацеў стаць такім вось падставай для абмеркавання. Слухай, ну распавядзі, напэўна, пра сваю працу пекарам, што яна сябе ўяўляе, як складаецца твой дзень, ці падабаецца цябе, ці не падабаецца, якія адчуванні агулам? Адчуванне агулам я гэта называю эксперыментам, бо, ну, сапраўды у такім рытме жыць і працаваць цяжкавата. Праца пабудавана такім чынам. Ёсць 2 змены. Першая, ты павінен прыхадзіць на працу 5:45 раніцы. Яна цягнецца да гадзіны дня, 7 гадзінаў. А другая вось з гадзіны да 9 вечара. І калі ты працуеш у першую змену, яшчэ і субота працоўная 12 гадзін. То бок вось, ну, такі цяжкі фізічны труд, калі шчыра. І раніцай уставаць, такі трошкі рэжым непросты, то рана, то сярэдзіну дня.
занятая. Вось, ну, калектыў даволі своеасаблівы. Я тут магу адразу трапіць у пастку, бо ён збольшага жаночы. Вось. І там я меўся вось адну як з мэтаў вось быць у польскім атачэнні, каб трошкі язык зноў-такі падцягнуць. Але там галоўныя завадатаркі украінкі. Вось. І адпаведна, першае, што яны сказалі, вось калі я зайшоў на кухню, калі мяняліся змены, што я беларус. І я вось думаю, што гэта таксама трошкі ўплывае на стаўленне. А яны, як яны даведаліся, што ты беларус менавіта? Ну, они спыталі, я сказаў. І вось калі адна смена другой перадавала, адна украінка другой кажа, ён з Беларусі. Вось, я не ведаю, ці добрая гэта рэкамендацыя, ці не, але даволі... Это адно з самых такіх цяжкіх частак гэтай працы, гэта калектыў. Вось, я чалавек, які трошкі ўжо адвык вось ад такіх стасункаў, там, падзі, падай, і калі ўсё ў такім прыказным тоне, калі ніхто цябе не разглядае як вось некага чалавека, а просто ты некая функцыя. І, ну, складанавата, канешне. Кричаць, ругаюцца, даволі ўсё груба. Вось, ну, таксічная атмасфера, я б сказаў, і гэта адзін з такіх, вось, ну, як бы, з тым, што сутыкнуўся, і пасля чаго не вельмі хочацца там працягваць гэты эксперымент. Ну, увогуле, ты паколькі вельмі доўгі ўжо працаваў такім незалежным рэжысёрам, сам на сябе фактычна там шукаючы там магчымасці па рэалізацыі сваіх праектаў, а тут вось трэба працаваць у пэўны тэрмін, і вось як ты сказаў, пад наглядам там людзей вышэй стоячых цябе. Ці складана было адаптавацца ў гэтых умовах? Як табе? Ты справа, што ніхто там не вышэй стоячы, але просто хтосьці строіць сабе вышэй стоячы. Менавіта так. І таму, там, вось я такое, ну, давно ўжо не было, калі там трэба нешта камусьці даказваць, там, хто ты, там, сваё месца, нейкія свае граніцы абараняць. Гэта цікава, канешне, асабліва, кажу, дзяўчынак з Украіны. Вось, таму это было... Это цікавая частка эксперыменту. Ну, вось тады я разумею, канешне, што гэта не проста там змена прафесіі, ўсе павінны неяк выжываць ва ўмовах эміграцыі. Як табе зараз падаецца, у якім становішчы, напэўна, знаходзіцца, ну, вось, калі разглядаць твой прыклад, беларускі дакументалістам складана прыходзіцца ў гэтыя часы, у гэтыя гады апошнім часам. Як табе, вось, сыходзячы з уласнага вопыту і вопыту тваіх калегаў, якіх ты ведаеш па індустрыі, што зараз, у якім стане знаходзіцца ў эміграцыі беларускія дакументалісты, рэжысёры? Ну, я б не сказал, што складана мне, я вось это інтэрпрэтую як цікава. Вось, цікава. Усё ж такі гэта эксперымент і магчымасць так паглядзець з іншага ракурса на жыццё. І ввогуле я лічу, што моя прафесія, яна ў нейкім сэнсе для мяне такім выратавальным колам ёсць, бо калі б у мяне не было вось гэтага оптыкі дакументаліста, я глядзеў бы вось на гэта ўсё, што адбываецца са мной гэтай пекарні, як звычайны чалавек, гэта быў бы, канешне, ну, непрыемны вопыт. А так, я трошкі дадаю да гэтага некага такого кіношнага водбліску, я гляджу на гэта як на нейкую драматургію, нейкіх герояў, і мяне это трошкі дапамагае з гэтым усім як бы прымаць гэта, так. Таму не скажу, што складана цікава. Я думаю, што і астатнім вельмі цікава, у іх, можа, нейкія іншыя ёсць метады, вось. Але гэта воптыка, яна сапраўды дапамагае. І нават у тым же там, не ведаю, Жодзіна, каля сядзеў, я глядзеў трошкі на гэта ўсё як на некую такую пастаноўку. Таму дзякую сваёй прафесіі за гэтую магчымасць. Зноў-такі за ўсіх казаць не магу, што там як у каго, і мой прыклад гэта можа быць адзіны такі, але, ну, не проста, канешне, але нам ніколі не было проста, таму я не скажу, што нешта змянілася. Быў момант, калі там да нас была некая ўвага большая і запатрабаванасць, а зараз мы зноў адкаціліся трошкі назад, нават далей. На фоне вайны і таго, што адбываецца ў свеце, нашы праблемы таксама не вельмі зараз сталі цікавымі. Але, ну, кажу, такое было і раней. Таму хто там што з маіх калегаў робіць? Ну, у нас было не так даўно, вось мы збіраліся ў Лодзі
было вельмі цёплае спатканне. Вось, мы глядзелі, хто там што робіць, нейкія слухалі воркшопы, мастер-класы. Ну, збольшага ўсе жывыя, здаровыя, хто тут. Бо, зноў-такі, частка ёсць людзей, якія да тых часоў у Беларусі, і вось мне сапраўды цікава, што яны робяць, чым яны займаюцца, ці ёсць у іх магчымасць нешта там дакументаваць. Вось, а так, хтосьці па фестывалях нават ездзіць, бо ёсць там гучныя праекты. Саша Михалкович, Ганна Бадзяка з Радзімай. Ну, фільм ездзяць, я не ведаю, ці яны самі ездзяць, але, ну, фільм гучны. Хтосьці вось в распрацоўцы праекты, хтосьці ўжо ў фінальных нейкіх стадыях. Вось хутка будзе Бульба-муві, будзе магчымасць паглядзець, што і хто сапраўды там зрабіў. Ну, цяжэй тым, хто вось трошкі раней за нас быў. Пакаленне, то бок людзі ўжо больш, ну, узрост уже трошкі іншы, і ім яшчэ складаней адаптавацца. Я хоць магу там этой лапатай махаць і цеста месіць, тут ужо па фізічнаму стану, ну, не кожны так можа. І мне цяжка нават у гэтым сэнсе. Вось, а як табе ўвогуле, ці цяжка даецца менавіта іміграцыя? Таму што у ўсіх розны досвед, хтосьці акалёны магчымасцямі вось замежжа, хтосьці кажа, што я хачу зноў там дадому, я не ведаю, пра што здымаць і як тут жыць. І, ну, відавочна, гэта такая палярызацыя рознага вопыту жыццёвага. Які ён у цябе? Ну, зноў-такі мне тут все не так проста, бо я тут вучыўся ў школе Вайды ў 16-м годзе. І у меня была магчымасць тут застацца, але я вярнуўся ў Беларусь. І зараз я часам думаю, што вось што б было, калі б я тады застаўся. І хіба ўжо быў бы трошкі далей. Хаця, можа, не зрабіў бы, напрыклад, тое самае чыстае мастацтва. Вось. І... Ну, вопыт якой міграцыі? Я больш-менш добра валодаю польскай, зноў-такі, мне ў гэтым сэнсе лягчэй. У мяне ўжо быў побыт сталы раней. То бок некаторыя пытанні для мяне лягчэй, таму я зноў-такі не прыклад. Польша для мяне вельмі блізкі край. Але ў мяне такая праблема палягае на тым, што я не выбіраў тут жыць. Ось. І то, што я вымушаны тут жыць, мне трошкі ўвесь час напружвае. Але сапраўды адчынілася шмат магчымасцяў, якіх раней не было. І я ось шмат ездзіў у тым годзе і па-за тым годзе па свеце, паказваў беларускае сваё кіно, іншае кіно. У дыяспарах я шмат вандраваў, але я не хацеў вандраваць, я ўжо стаміўся. Мне хацелася ўжо на канапе паляжаць, а тут трэба. То бок, все трошкі не ў час. Ось. І я, конечно, наракаю, але, ну, калі глядзець, што адбываецца ў свеце, то, ну, мы яшчэ вельмі няблага жывем, таму тут няма на што наракаць, шчыра кажучы. Я яшчэ тады табе задам пытанне трохі ўжо у іншай плоскасці. У гэтым годзе спаўняецца 5 год з твайго дэбютнага фільму «Чыстае мастацтва», які зараз можна, у тым ліку, бескаштоўна паглядзець з тэрыторыі Беларусі на платформе «Водбліск». Пытанне ў тым, што у тваім фільме адлюстравана Беларусь вось такіх лагодных часоў аўтакратыі. Калі там можна было таксама здымаць пра сучаснае мастацтва, вулічнае мастацтва, жэс-арт, чаму прысвечаны твой фільм. Але пры гэтым пэўная несвабода і праз фільм гэта адчуваецца і бачна была. Як ты думаеш, увогуле, рэалія таго фільма яшчэ захаваліся ў Беларусі, ці за гэты час все вельмі моцна змянілася? Ну, каб адказаць на гэта пытанне, трэба быць у Беларусі. Тут відавочны адказ. Як ты там сказаў, аўтакратыя? Так. Такая больш траваедная. Слухай, ну нават тады гэта было не так і проста, не так... Ну, як бы гэта было ненармальнае жыццё. Мы, канешне, можам параўноўваць то, што зараз адбываецца з чымсьці тым, але гэта ўвогуле ненармальнае жыццё было тады.
і шмат краінаў і тады і зараз побач жылі нашмат, ну як сказаць, дэмакратычней, што ли, скажем, і адпаведна мелі нейкія там іншыя каштоўнасці, іншыя магчымасці. Таму, ну так, калі зараз параўноўваць, то ўсё дрэнна, але і тады было дрэнна, і людзей саджалі, былі палітвязні, і напрыклад, тая самая праблема з этими 328, калі саджалі людзей, просто там цэлыя былі фабрыка вось гэтых справаў. Так, про наркотыкі. Так, наркотычных. І зараз просто вся гэта машына перастроілася на палітвязню, але гэта таксама было шмат маладых людзей, сядзелі і зараз іх шмат за кратамі за нейкія сфабрыкаваныя справы. Таму я трошки не то, што не пагаджуся, што тады былі такія часы прасцейшыя, лягчэйшыя, як там... Ну, траваядныя. Просто, што тады не так лупіла гэта масава і не так балюча, але лупіла таксама. Я нагадаю гледачам і слухачам Еўрарадыё, што мы зараз размаўляем з дакументалістам Максімам Шведам. Ось зараз пагляджу, што нам тут пішуць чытачы і гледачы. Вось пытаюцца у цябе, як Максім ставіцца да творчасці Віктара Аслюка і Галіны Адамовіч, ці падтрымлівае ён з імі контакт, і тут таксама пытаюць у цябе інфармацыю, што ты ведаеш пра Юрыя Хашчавацкага. Так, скарыстаюся магчымасцю, перадам прывітанне, там у мяне была пожаданне. Віктор Аслюк гэта мой насамрэч, як сказаць, гуру, можна сказаць. Я, дзякуючы яму, і трапіў дакументальнае кіно. Некалі пайшоў на воркшоп, дзе распавядалі пра кіно, і сярод іншага там быў мой аднагрупнік Курэйчык. Вось, мне было цікава, што ён там робіць. Як же на эфіры не згадаць Андрэя. Вось, і там быў Віктор, ён распавядаў пра цяжкі лёс дакументаліста, і я тады быў прадпрымальнікам, я паслухаў это ўсё, і мне падалося, што вось дзе жыццё, столькі вітальнасці, столькі цікавых праблемаў, якія можна творча вырашаць, столькі выклікаў лёсу. І я запаліўся тады і, ну, вось, натхніўся, дзякуючы Віктару і яго жонкі Вользе, якая таксама дакументалістка вядомая. Мы, вось, дарэчы, бачыліся з імі ў Лодзі на тым самым воркшопе. Ну, складанасці ў нас усё тыя ж, як бы падобныя, там шукаем праекты, шукаем грошы. Вось, але... Ну, не ведаю нават, што я магу распавядаць. Зараз цяжка з боку бяспекі гэтыя пытанні нейкія ўздымаць, але, ну, не проста, канешне, жыецца. Наконт Галіны Адамовіча, канешне, ведаю яе творчасць, бачу недзе ў сценках Беларусьфільма, бо я там адзін годзік нават меў магчымасць пахадзіць па гэтых калідорах. Але што з ёй, што там адбываецца, не ведаю. Ведаю, што Беларусьфільм там эту летапіс ужо канчаткова распусціў, ці там... Ну, там скраціў ее моцна. Перефарматаваў так, што нават такія вось людзі, як Галіна, там ужо, якія там шмат гадоў працуюць, якія там шмат што зрабілі, хіба яна ўжо ці яе звольнілі, ці нешта такое. Незразумела там, ну... Нібы казалі пра гэта, але яна абвяргала там у каментарах. Ну, таксама не ведаю. Мы тут на какім рэсурсе пра што кажам, тут трэба быць гэтым далікатна. Ну, Хашчавацкага таксама ведаю па працах больш. Прыватна мы там бачыліся на нейкіх воркшопах, але гэта ўжо было даўно. Што ён зараз робіць і дзе паглядзець, гэта вось так і не скажу. Цікава яшчэ таксама з улікам таго, у якіх складаных умовах знаходзяцца зараз кінематаграфісты за мяжой, вось што яны в большасці зараз вырашаюць свае побытавыя пытанні. Там сярод журналісцкага ці аналітычнай супольнасці таксама ёсць, там перыядычна ўзнікаюць спрэчкі адносна таго, чаму там ўсё так дрэнна умоўна з кіно. Ва ўсіх сваё бачанне, вось, напрыклад, кінааналітык Максім Жбанкоў казаў, што беднасць беларускага кіно абумоўлена адсутнасцю цікавых ідэй, у першую чаргу. У мяне іншы погляд на гэтае пытанне, там і шэрагу маіх калег, гэта простое, што ўсё ж такі няма грошай і фінансавання нейкіх
таго замоўшчыка, якому можна было прапановаць нейкія праекты і атрымліваць фінансаванне. Як ты ўвогуле на гэта глядзіш? Якая пазіцыя табе больш блізкая у гэтым пытанні? Каго я абяру, каб яго хейціць, так? Банков выбраў кінематаграфістаў, ты, не ведаю, прадусераў ці там фонды, а я гледачоў. Ну, насамрэч, у нас няма такой паўнавартаснай індустрыі. І індустрыя гэта не толькі пра грошы, не толькі пра кінематаграфістаў, гэта таксама і пра гледачоў, і пра цікаўнасць. Вось, напрыклад, я пра гэта хацеў бы акцэнт такі зрабіць. Што зараз робіш праекты і разумееш, што людзі не вельмі ахвотна гэта глядзяць. І сам разумееш, што ну, можа зараз не тыя часы, каб вось гэтай нашай траўматычныя тэмы зноў падымаць, зноў і зноў падымаць. І нават калі, ну, можа, ідэйна ты не так робіш, як там магло бы быць, але проста калі будзе там недзе вось, ліст фільмаў, так, і ты там бачыш беларускі фільм, нават не ведаючы, пра што ён, там, не ведаеш, як там цікавая гэта ідэя рэалізавана, ты, можа, не пойдзеш, таму што, ну, вось, яшчэ табе гэта траўма баліць, і ты не хацеў бы зноў гэта ўсё ўздымаць, хацеў бы нешта такое забаўляльнае, можа быць. У нас няма такой звычкі вось, спажываць, скажем так, кіно дакументальнае, ці там якое, ці беларускае. У Польшы, напрыклад, гэта, ну, нашмат больш развіта. Тут гэтых фестываляў маленькіх, якія робяцца ў рамах бюджэта, там, некай супольнасці, і на іх выдатковаць грошы. Гэтых фестываляў, можа, 50-100, не ведаю, у кожным маленькім гарадку было. Калі чыстае мастацтва выйшла, я там 3, 4, 5 гарадоў нейкіх аб'ехаў. Ім было цікава паглядзець, што вось мы такое зрабілі. Ну, а ў Беларусі, ну, мы ведаем, што гэтых фестываляў амаль няма. І няма культуры вось гэтай спажывання, няма гэтых гледачоў, таму ну, як бы, індустрыя цалкам такая даволі зачатачным стане. Таму мы можам наракаць, што ідэй не хапае, так, і грошаў не хапае, ну, усяго не хапае, але я некалі вось да гэтага ставіўся так, што гэта мы вось як некі такі кампост. Мы нешта робім, ну, гэта можа не там суперкласнае, бо, ну, што можам, якімі рэсурсамі валодаем, так і робім. І ставімся да гэтага так, вось, як да некага падмурка, на якім далей нешта можа быць. А зараз гэты падмурак зноў-такі вынішчаны. І зноў-такі тым, хто будзе за намі ісці, зноў-такі трэба будзе пачынаць гэта ўсё адбудоўваць спачатку, на жаль. І вось гэта мяне больш, так скажем, турбуе, што ўжо быў нібыта свет у канцы туннеля, і мы ўжо трошкі некую публіку сабралі, нейкі фестывалі з'явіліся, увагу прыцягнулі да сябе. А зараз это ўсё трошкі так развальваецца. Хаця зноў-такі былі на Берліне сёння в этом годзе беларускі дэсант. Але гэта такія, ну, кропкавыя дзеянні ўсё ж такі. Ну, канешне, такой агульнай плыні няма. Ну, вось ты цікавую тэму узняў адносна там траўматычнасці і там падзей 20-го году, што да гэтага не вельмі зараз актыўна, можа, звяртаюцца гледачы, маю на ўвазе. Але пры гэтым твой апошні праект, у якім ты выступіў у якасці не толькі рэжысёра і якасці куратара, быў звязаны менавіта з падзеямі 20-го года. Гэта музей вольнай Беларусі артефакты. Ці артефакты музей вольнай Беларусі, вось так, дакладна. І гэта такі цікавы праект, таму што ён распавядае пра лёсы людзей, якіх змянілі вось выбары і пратэсты 20-го года, але аповед ідзе праз рэчы. Іх рэчы, якім ім належалі, там была і кніга «Мова 404» Аліны Нагорнай і Ігора Случака, і кубак Івуліна, блогера Івуліна у гэтым сэнсе. Як ты ацэньваеш гэты праект з пункту гледжання, ці спадабаўся табе ён, як ён атрымаўся агулам, як яго ўспрынялі гледачы там у розных аўдыторыях, таму што гучалі як добрыя водгукі, так і крытыка. Ну, я ўспрымаю, як мне ўсе праекты як трошкі як дзіця, таму я іх ну, як бы не магу так крытыкаваць асабліва, мне цяжкавата. Але там я быў не адзін, я быў як шоуранер, такое прыгожае слова люблю паўтараць. І там былі мои калегі, якія рабілі некаторыя ацінкі пра кантроль папы Бо, напрыклад. Сергей Кавалёў рабіў, і вось пра кубак Івуліна Артём Богуслаўскі.
І як я ацэньваю? Ну, мне падаецца, што атрымалася вельмі файна, яна візуальна вельмі так прыгожа выглядае, файнай гісторыі, і мэта, якую мы ставілі, то бок трошкі выйсці з гэтага вось музея, музей вольнай Беларусі, з гэтых пратэстаў, з гэтай траўматычнай тэмы, і зрабіць такі маленькі крок, паказаць, што сталася з гэтымі людзьмі зараз, чым яны зараз жывуць, трошкі адысці ўжо ад гэтых, але зноў-такі, калі ты пачынаеш распрацоўваць праект, падаешся на нейкія там фінансаванне, ёсць такія вельмі шаблонныя уяўленні пра Беларусь, пра то, што можа быць цікава гледачу, і, канешне, вось пратэсты — это адзін з такіх трыгерных пунктаў, і заўсёды павінна быць некая вось такія ты, бо калі там робіць вялікі інтэрнацыянальны фонд, яны нічога там асабліва не ведаюць, і ты ім павінен там даказваць, што вось беларуская мова — гэта цікавая тэма, што гэта будуць глядзець, што вось дыскрымінацыя беларускай мовы — гэта тое, што баліць нам, і гэта будзе цікава. І мне падаецца, вось гэтая мэта трошкі выйсці з гэтага музея, паглядзець трошкі на то, што адбылося з намі далей, гэта некі наступны крок, і ён добра атрымаўся. І яны атрымаліся розныя па настрою, бо зноў такія розныя аўтары былі, і таму як сказаць, штосьці там больш як дэтэктыў выглядае з пошукамі кантролера, бо хтосьці, напрыклад, нават не ведаў пра нашых герояў, бо там ёсць Руфіна Базлова, якая вельмі вядомая мастачка ў свеце, у яе шмат выставаў, яна вельмі такая актыўная, яе запрашаюць паўсюль з воркшопамі, паказамі яе прац, а ў Беларусі яна, там хтосьці штосьці чуў, але яна не так шырока вядомая. Я думаю, што яна адна з самых такіх зараз, не то што папулярных, але такіх актыўных мастачак у свеце, якая менавіта беларускую ідэю неяк паказвае. Так, я тут читаю каментары ў чаце, тут мне кажуць, што я іх не читаю, я насамрэч читаю ўсе каментары, якія прыходзяць ад гледачоў стрыму. Вось тут тебе кажуць, што тебе бачылі на шпацырах у каралеўскіх лазенках у нядзелю. Вось перадаюць прывітанне, і хтосьці сочы за тваім не толькі творчасцю, але і за тваімі шпацырамі. Да, дарэчы, там цікавая гісторыя была на тых шпацырах лазенках. Паляк, які вывучыў беларускую мову на беларускай філалогіі, праводзіў экскурсію, вельмі прыгожа па-беларуску это ўсё распавядаў, і мы спыніліся каля аднаго з аб'ектаў, і выйшла жанчына, такая глядзіць на нас так падазроўна ўсіх. Я думаю, што яна глядзіць, можа, там ён нелегальна нешта вядзе ці што, а потым высветлілася, што яна таксама беларуская і пачула беларускую мову, яна там працуе. Ось, яна нас запрасіла, то бок вось так дашліся. Насычаная якая беларуская прастора у лазенках. Я тебе запытаю таксама пра такое вельмі цікавае пытанне, якое бянтэжыць можа там і журналістаў, і культурных дзеячоў апошнім часам. Вось быў нядаўна выпуск шоу «Мне таксама не падабаецца», дзе абмяркоўвалі беларускіх музыкаў. І як у Беларусі, так і за мяжой. Там галоўная думка гэтага выпуску ў тым, што трэба, напэўна, пачакаць, і хутка з'явяцца артысты замест эміграваўшых. То бок, зрэзалі частка эмігравала, вось праз 5 год замест іх хтосьці з'явіцца. Але музыка — гэта, канешне, не кіно зусім, асабліва па бюджэтах і па адукацыі, то бок даволі складана просто прыйсці з вуліцы і там займацца кіно. Там ёсць такі вундэркінды, як Мікіта Лаўрэцкі, напрыклад, але гэта хутчэй выключэнне з агульнага правіла. І ты ўвогуле верыш у тое, што ў сённяшніх умовах могуць з'явіцца новае пакаленне незалежных ці дзяржаўных, наадварот, кінематаграфістаў, якія будуць нешта здымаць і рабіць. Таму што я пакуль што бачу на гарызонце там толькі аднаго актыўнага кінематаграфіста, гэта Кірыл Халецкі, які працуе на студыі «Беларусьфільм». Вось ён там зняў два фільма, адзін там поўнаметражны, і зараз таксама там ідэалагічны кароткаметражны пра сімвалы. Вось мы пісалі на сайце на Еўрарадыё рэцэнзію пра гэты фільм. Вось што ты пра гэта думаеш агулам?
Ну, калі працягваць эту аналогію, што вось зрэзалі і там паявяцца, а так а тых, хто зрэзалі, яны ж нікуды не зніклі, яны ж таксама працягваюць быць і беларусамі і рабіць беларускае, таму я ну, добра, калі там таксама з'явіцца, але і гэтых не трэба скідваць з этого, з уліку, скажем так. І ў кіно некія новыя імёны з'яўляюцца, мне падаецца, ну, там за апошнія 2 гады. Ну, там ты бачыш некія новыя твары і некія імёны. Таму я не скажу, што там у Беларусі зноў-такі гэта трэба тут глядзець. І, канешне, там вось калі гэта такая адміністратыўны апарат, там яны у них ёсць запатрабаванне, чтобы хтосьці быў там па разнарадцы некія там рэжысёры, і то ўсё будзе. Пытанне, што яны будуць рабіць, хутчэй за ўсё тое ж самае, што і рабілі іх папярэднікі. І это ці на паліцыі будзе ляжаць, ці гэта будуць салдатаў заганяць глядзець. Вось, а што пра незалежны, ну, ведаеце, это ж ўсё ж такі творчасць і шмат юнакоў, ну, пра марыць зрабіць кіно, і, ну, вось нават мой сын хадзіў там на Бульбамуве, тым годзе, ён паглядзеў эту праграму «Маладое кіно», зразумеў, што і так можна было. Вось, таму я думаю, што гэта як бы не спыніць, не стрымаць. І, канешне, ну, як бы пачынаць усе будуць з нейкіх такіх самаробак, як і мы пачыналі, але зноў-такі з тэхнічнага боку тут шмат усё становіцца прасцей, танней, гэтыя ўсе штучныя інтэлекты таксама дапамагаюць, таму галоўна, каб быў імпэт, а імпэт, я думаю, ёсць. Мы, можа, проста блізка да гэтай травмы, нам цяжка гэта ўсё вось так неяк цікава пераасэнсоўваць, а хто будзе трошкі далей, проста на назапашаным намі матэрыяле, можа, все ж такі гэты кампост з нас будзе і нешта зробяць. Ну, вось цікава, што ты ў размове з тэлеканалу «Белсат» казаў, што сам трапіў у творчы крызіс і не маеш што сказаць, як сказаць. Ты дагэтуль таксама разварочваў, разгортваў гэтую думку у іншых размовах, таксама падчас Бульбамове, калі я не памыляюся, ты казаў, што трэба шукаць некую адпаведную мову з сённяшнім умовам, там з улікам там бяспекі і з улікам змены пакаленняў пэўных. Вось ты разумееш, пра што зараз можна здымаць і якой мовай гэта можна рабіць? То бок ты неяк прыблізіўся да адказу на сваё пытанне сам. Ну, калі б так прыблізіўся, то б хіба не круціў бы піцу, стоячы на нагах 8 гадзінаў. Але я зрабіў фільм, вось, як бы, все ж такі, каб гэту сваю думку неяк развернуць, зрабіў фільм, ну, такі эксперыментальны, і зараз магу ўжо пра яго распавядаць, бо гляджу, што ёсць запыт у гледачоў, што і добры фідбэк. Я змантаваў яго з тэлеграм-кружочкаў. Вось, і гэта даволі такі быў, ну, як па мне, эксперыментальны варыянт. Там даволі такая цікавая драматычная гісторыя, якая адбылася ў адным з польскіх гастэляў, хостелаў. Так, перад навагоднюю ноч, там была сапраўдная драма, там з паліцыяй, са скорай, з гэтым дефібрылятарам, да, все было вельмі так насычана. Я з гэтага зрабіў фільм, і я сам не ведаю, ці гэта вось можна назваць фільмам ці не, бо я так вось пад Бульбамуве хацеў паўдзельнічаць, нешта злепіў, склеіў. Вось. Зараз яго трошкі дарабіў, зрабіў добры гук, музыку, і вось ён пару раз яго ўжо нават запрашалі, паказвалі, і быў добры фідбэк. Я разумею, што, ну, вось такі варыянт можа быць. То бок з падручных трошкі такіх сродкаў, з камеры відэаназірання і з кружочкаў можна нешта зрабіць. Вось я трохі цябе пераб'ю. Там вось гэты твой фільм паказалі 28 жніўня якраз у Варшаве. І таксама цікава, як там, я так разумею, было не толькі беларусы былі у эміграцыі, але былі і палякі. Агулам вось цікава, як яны на гэты фільм рэагавалі, што пыталі? Ён шоў там у комплексе з іншымі фільмамі. Там быў фільм «Мара». І гэта вельмі пачэсна быць такім крутым, сапраўды моцным творчым выказваннем. Усім раю, калі хто не глядзеў фільм «Мара». Саша Кулак.
І ну, шмат пытанняў было менавіта да гэтага датычна фільма, бо ён там паўнавартасны, там колькі 60 там колькі хвілінаў там. Вось у меня каратышка, то людзі ўжо там стаміліся ўсё это глядзець і слухаць, і пытанні былі, але зноў-такі я тут трошки так выступаю такім у ролі палітолага, бо запытваюць, а што там зараз у Беларусі, а хто там это, а ці былі міліцыя, якая перайшла на бок пратэстоўцаў, то бок больш нават не пра творчасць распавядаюць, не пра канкрэтны фільм, а хутчэй пра ўсё, вось, што з намі адбывалася ў 2020 годзе. І па пытаннях ты разумееш, што ну, уяўленне шмат у каго ўвогуле слабое, што там у нас там адбывалася і чым это ўсё скончылася. Вось, таму нават кажу не пра фільм, але былі там сярод гледачоў ініцыятывы, скажем так, які мяне запрасілі, там яшчэ некалькі праглядаў. І яны скажу, што вельмі класна, вельмі цікава, давайце. Таму, ну як бы ёсць, цікавасць некая ёсць. Тады запытаюся цябе адносна тваіх, можа быць, планаў. Ты наколькі доўга ты у прафесіі, напэўна, у кулінарыі зараз, ці разлічваеш ты неяк вярнуцца ў кінавытворчасць, там з улікам таго, што вось зараз я бачыў, была аб'ява ад Белсата, што яны там шукаюць нейкія праекты новыя і там запрашаюць кінавытворцаў таксама. І можа у цябе ёсць ідэі нейкіх фільмаў, што ты прадумаеш, чаго можна зрабіць стужку наступную? Для гэтага патрэбны грошы таксама. Так сказать, мастака, это вся жизнь кіно ў мяне. Таму нават калі я працую в этой пекарні, я там час ад часу нешта падздымаю, бо можа прыдасться да чагосьці. Ось. Ці для хом-відэо, ці для якого эксперыментальнага. Але гэты эксперымент, канешне, доўга не працягнецца, бо здароўя на гэта трэба шмат. Там на стендап нейкі выйшаў матэрыял добры, бо там шмат такіх цікавых калегаў, калежанак. Ось. І пра што кажуць жанчыны, ось там, канешне, можна зрабіць. Але тут дело такое. Можна папасць складана, так. Польскі суд. У меня есть такие, скажем, незачиненный гештальт, які я вось не отпускаю, скажем так, себя с профессии. Я в тым годзе быў у Амерыкі, паехаў на кінарэзідэнцыю, і ўсё мелася быць вельмі прыгожа і класна. Гэта вось гучыць Нью-Йорк. Ось. Але там са мной вельмі трагічная гісторыя адбылася, і я думаю, што, ну, вось, трэба неяк зрабіць. Пакуль зноў-такі не маю дыстанцыі да гэтага, не ведаю, як падысці, што з гэтым зрабіць. Але там шмат, скажем так, вельмі кінематаграфічных акалічнасцяў сабраліся у адзін дзень. Напрыклад, калі дзень незалежнасці Амерыкі? Я зараз не згадаю. Дзень незалежнасці Беларусі афіцыйны. Ось, я чытаў твою размову, яны адрозніваюцца па адзін за адным амаль ідуць праз дзень. Так, яны вось як бы ёсць ноч, калі сутыкаюцца беларускі дзень афіцыйны. Гэта добрая нагода. І я апынуўся якраз у Нью-Йорку, і вось усе падзеі, якія былі са мной такія трагічныя у гэтай рэзідэнцыі, яны вось адбыліся ў ноч з беларускага дня незалежнасці на амерыканскі дзень незалежнасці. А ў іх это вялікае свята, это адно, ну, самае маштабнае. Яно там круче Нового году. Таму візуальна гэта таксама цікава, ну і вось гэта ўсе акалічнасці. І я думаю, што вось гэта мяне пакуль не адпускае, з гэтым трэба нешта зрабіць. Ёсць шмат такого назапашанага матэрыялу, які можна зараз неяк змантаваць і пусціць у свет. Але калі прыходзіш пасля 8-часового працоўнага дня і заўтра рано вставаць, то ўжо няма ні на што ахвоты і сілаў. Вось, таму так пакуль. Ну, тады, можа, напрыканцы я б у цябе хацеў запытацца з улікам таго, што ты ўжо больш-менш дасведчаны пекар.
Там, можа, ты параеш, якая смачная піца. Які рэцэпт, ці не рэцэпт, ці гатунак, якой піцы ты мог параіць, ад Максіма Шведа можна пачуць. Ну, вось, трэба ўжо на Патрэоне заводзіць нейкія аккаунты і там даваць рэцэпты, парады для жыцця, для дакументалістаў. Так. Нешта прадаваць. Ну, пра піцу там цікава. Насамрэч, вось я з цестам так не працаваў, так шчыльна, скажем так, і гэта вельмі прыемная частка працы, калі вось ты некая, ну, сапраўдная творчасць у гэтым ёсць. І цеста павінна быць з добрых інгрэдыентаў, добра прыгатаваны, бо што да мяне, мне падаецца, што галоўнае ў піцы гэта ўсё ж такі як бы добрае цеста. Калі файнае цеста, то і сама піца смачная. Гэта па сутнасці хлеб, на які наклалі розных штукаў. Вось гэты хлеб павінен быць з добрых інгрэдыентаў, добра там падышоўшы, з добрай мукі, і, ну, і свежа прыгатаваная, то бок калі піца там, вось, я думаю зараз пра гэтыя дастаўкі, калі она там хаця б 15-30 хвілінаў больш, чым трэба ляжыць ад таго моманту, як яе прыгатавалі, то яна ўжо не то. Таму запрашайце, прыйду да вас, зраблю піцу свежую, рэжысёрскую. Вось. Я нагадаю, што ў нас сёння была размова з дакументалістам Максімам Шведам. Мы абмяркоўвалі яго пераход, як бачна, толькі часовы у сферу кулінарыі, пячэння піцаў. Вось, жадаем поспехаў Максіму, каб ён зрабіў новыя фільмы. І пры мікрафоне быў Тарас Тарналіцкі, гэта Юра Радыё, не пераключайцеся. Да сустрэчы. Дзякую за ўвагу, да сустрэчы.